Дзень добры, панове! Ну, ось гляньте, зима ў гэтым годзе ўдалася на славу, правда? Цуд, а не зима. І, як казаў паэт, не сядзіцца ў хаце. І таму я адправіўся, панове, у падарожжа. І вось уявіце сабе, што не на лыжах і не на санках дабраўся да старажытнага колішняга горада Лагойска, што знаходзіцца ў Мінскай вобласці, Рэспубліка Беларусь. Босонож крочить шчасце між намі, па шляхах невядомых ды вечных. Я стаю у баку і чакаю, бо баюся выглядаць недарэчна. Босонож крочить шчасце між намі, ды чапляе плячыма сустрэчных. Хто жаданне сваё загадае, яно збудзецца ў момант бяспечна. А я гляджу туды, дзе ты. А я гляджу туды, дзе ты. Город Лагойск, вось гэты, панове, называют на Беларуси такой беларускай Швейцарыяй. А ўсё таму, што вось Лагойск, он размясціўся якраз на гарах, на горачках і ў лагчынках. І вось гэтыя, панове, лагчынкі, яны і далі назову гораду. Менавіта вось ад слова лог, кажуць, і пайшла назова Лагойск. Хаця вось гэтыя філолагі, яны вось не згаджаюцца з гэтымі словамі. І ўсё ім трэба спрэчыць, ўсё вось не так ім трэба сказаць. Яны кажуць, што назову горад атрымаў зусім не ад лагчын. Яны кажуць, што Лагойск бярэ сваю назову ад словы лагоза. І што спачатку Лагойск быў аж у 9 кіламетраў адсюль. На гэтай рэчцы Лагоза, ці называюць яшчэ Лагожа. І вось гэтая рэчка, кажуць, і дала назову гораду. І горад зваўся калісьці Лагожаск. Дык вось, панове, гэты старажытны горад Лагожаск мясцовыя жыхары па нейкіх, нікому незразумелых прычынах, ніхто не ведае, ні гісторыкі, ні філолагі, узялі гэты Лагожск, які быў на рэчцы Лагоза, і перанеслі за 9 кіламетраў вось сюды, на гэтае месца, на другую рэчку, на рэчку Гайна. Вось якраз тут, на гэтым месцы, колись і пасяліліся. А чаму яны пераехалі сюды? Бог яго знае. Можа, краты. Знаете, краты землю пачнуць рыць на гародзе, спасу нямае. Як дзецца, толькі ўцячэ адтуль. Ці, можа, мышы. Знаете, як мышэй шмат, дык збожжа з'ядалі гэтыя мышы. Катоў нават не хапала на гэтых мышэй. І пастак не было ўжо дзе ставіць. Дык, можа, людзі пераехалі. Бог яго ведае. І вось пасяліліся яны на гэтай гары вось ля рэчкі Гайна. І гару гэтую сваю абнеслі земляным валам вышынёю ў 11 метраў. А выкапалі вакол гары тут роў, панове, земляных шырынёй аж у 32 метры, а глыбінёй у 22 метры. Гэта, 10павярховы дом мог вот так стаць туды. Уяўляеце? І карацей патрапіць сюды немагчыма было аніяк. Хіба толькі праз перакідны мост на ланцугах. А мост гэты быў якраз вось тут, на гэтым самым месцы.
хочу вам, паважанае панства, сказаць, што вось горад Лагойск, ён уваходзіць у дзясятку самых старажытных гарадоў Беларусі. О як! І, значыцца, упершыню ў летапіс ён патрапіў аж пад 1078 годам. І ўсё дзякуючы кіеўскаму князю Уладзіміру Манамаху. Уладзімір Манамах, ён такі нататнічак, дзе запісваў усякія свае справы. Ён называецца зараз гэты павучанні. Дык вось у гэтыя свае павучанні ён запісваў розныя свае справы. І ў павучаннях апісаў адзін свой паход да нашага полацкага князя Усяслава Чарадзея пад 1078 годам. Вось гэты год і лічыцца першым успамінам аб Лагойску. Дык вось падчас гэтага паходу Уладзімір Манамах змог захапіць Лагойск. Як яны ўзялі гэтую гару, як яны змаглі захапіць гэты замак, Бог яго ведае. Можа, я думаю, знаеце што? Мусіць, колісь былі нейкія такія летаючыя апараты, яны ўзляцелі вось над Лагойскам і спусцілі дэсант. Хто яго знае, як яно было? Лагойск, паважанае панства, ён уваходзіў у склад полацкага княства. Значыцца, належаў полацкім князям. Ён якраз вось ляжаў на шляху ад Полацка да старажытнага горада Менска. І вось калі Уладзімір Манамах памёр у 1125 годзе, то нашы полацкія князі вырашылі адпомсціць вось кіеўскам за гэтыя нападкі на нашу полацкую зямлю. І, сабраўшы войска сваё, пачалі нападаць на кіяўлян. І, кажа, так перцу ім добрага ўсыпалі. Але кіеўскія князі таксама хлопцы былі зубастыя, грызаліся. І вось сын, значыцца, кіеўскага князя Уладзіміра Манамаха, Мсціслаў Уладзімірович, у 1127 годзе сабраў войска і вырашыў напасці на наша полацкае княства адразу з 4 бакоў. На 4 нашыя старажытныя гарады. Гэта Назаслаўль, Друцк, Барысаў і Лагойск. А на Лагойск Мсціслаў паслаў свайго сына, унука Уладзіміра Манамаха, гэта Ізяслава. А Ізяслаў на той час уладарыў у Курску. І гэта ж з Курску, уявіце сабе, прыцёгся аж сюды, пад Лагойск. Дык вось, панове, справа ўся ў тым, што, значыцца, гэты Ізяслаў, значыцца, кіеўскі князь, стаў вось тут вакол Лагойска. А ў Лагойску на той час уладарыў полацкі князь Брачыслаў. А сястра Ізяслава была замужам за гэтым Брачыславам. Дык, можа, нешта па-родственнаму тут вырашылі. Хто яго ведае? Маўчаць аб гэтым гісторыкі і летапісцы таксама. Невядома, як гэта ўсё было, вядома толькі тое, што вось Ізяслаў Брачыслава, полацкага князя, ўзяў у палон. Хто яго знае, можа, вось сястра нешта там аканажалілася і сказала, што, можа, ганяў дзе па хаце, ці што. Карацей, Брачыслаў патрапіў у палон да Ізяслава, а ўладарыць Лагойскам стаў ужо кіеўскі князь Ізяслаў.